Самае складанае, Топа, гэта пачаць. Што ж тут складанага? О, пензлік у фарбу і плюх на паперу. Што ты? Трэба настроіцца. Мастацтва справа тонкая. А, я для каго? Для мяне усё проста. О, я ведаю, але я хачу, каб прыгожа атрымалася. З чаго пачаць? З яблыка? Ці з лісціка? Ой, якая розніца! Вось калі б перад табой стаяў збаночак мёду, я б параіў пачаць з яго, каб пасля хутчэй і з'есці. Ой, ты толькі пра ежу і думаеш. Чаму толькі пра ежу? Во, яшчэ і пра машынкі. Бачыш, які вялікі ў мяне, аўтапарк. Бачу. Ой, не падсовывай мне іх. Так, што за жартачкі, Топа? Якія жартачкі? Дзе яблык? А я адкуль ведаю? Я не чапаў. Пад сталом няма. Ріп. Яблык тваіх лап справа. Давай хутчэй. Да не браў я. Вось прычапілася. Навошта мне твой кіслы яблык? А куды ж ён знік, а? Хвіліну назад вось тут ляжаў. Пакуль паправіла лісцікі, ужо няма. А адкуль я ведаю? За ім я не сачыў. У мяне свае справы. О, аўтамабільныя. Топа, акрамя цябе ў пакоі нікога не было. Толькі ты мог сцягнуць яблык. Ай, ды не браў я, не браў. Ну, падумай сама, навошта мне твой кіслы яблык? Я люблю толькі салодкае. Гэта я ведаю. О, ты чула, як я хрумстаў яблык? Не чула. Але ты мог яго схаваць, каб пасля намаляваць. Ой, глупства! Куды я яго схаваў? О, за шчаку? Пад паху? Няма! Сапраўды, кудысьці добра прыхаваць ты не паспеў бы, бо я толькі на імгненне адвярнулася. Цішком з'есці таксама не змог бы. Ну, нарэшце! Аднак, куды знік яблык? Знік і няхай сабе. Было б пра што хвалявацца. Гэта ж не мёд і не цукеркі. А як жа мне маляваць нацюрморт без яблыка? О, бяры маю машынку, малю яе. Мне не шкада. Прыдумаў. Машынка не ўпісваецца на нацюрморт. Кніга, лісцікі і яблык. Прычым там машына. Машына ўсюды прыгожа выглядае. На малюнку таксама. Ты не разумееш сэнс восеньскага нацюрморта, Топа. Машына у ім лішняя. Машына лішняй ніколі не бывае. Яна кожнаму патрэбна. Ой, дык гэта ж цукерачкі! Цукерачкі! Колькі шчасця прываліла! Гэта шчасце, стукнула мне по галаве. Дробязі, Яна, цукерка балюча не стукае. Частуйся лепш! Не хочу. Я злая на іх. Сапсавалі мне прычоску. Девачка, не жадаеш? Я сам буду ласавацца і прыпасы на зіму зраблю. Нейкі незвычайны вечар. Ці з нашым пакоем штосьці не так? Цудоўны вечар, Яночка. Я вельмі рады. Столькі цукерак са столі звалілася. Ой! Добрый вечер, мои гуделки-гляделки милые. У вас усё ў парадку? Вітаем, Надзеечка. Я б не сказала.
Усе просто видатно, Надійка. Настрой цудовний, Так. гульня цікава. Яна у ролі принцеси не хочу. Добра, гуляйте. А я рыхтуюся до здачи проекта по чараўніцтве. Але, на жаль, не ўсё атрымліваецца. Не хвалюйся, протягивай практиковаться. А у нас усе блискуче. Ну і добра. Здаецца, я зразумела, што не так рабіла. Усё, мои маленькие, я побегла. Ты не дал мне сказать, Топа! Ага, каб ты сапсавала мое солодкое счастье. Я зразумела, чаму знік мой яблык, і невядома адкуль пасыпаліся цукеркі. И няхай собі. Навошта расказваць надзейцы пра яе памылкі? Ёй трэба трэніравацца. Можа, яшчэ што смачненькае падкіне падчас сваіх чароўных спроб. Няправільна ўтойваць тое, што адбылося. Ай, як з табой цяжка, Янка. Не умееш ты радавацца нечаканаму шчасцю. Возьми лепш цукерачку, і твой настрой полепшится. А завтра я принесу тебе для малявання кислый яблок. У дядули их целая скрыня. Никто есть и не жадает. О, Ой, зірні, Топа, мой яблык. Вось бачиш, а ты хвалявалася. Зараз я пачну маляваць, пакуль ізноў не знік. И не будешь рассказывать надейцы про цукерки? Пра цукеркі кажаш? Ой-ой-ой, только не гэта. Цукерочки мои дороженькие, куды ж вы? Былі ды сплылі. Табе смешно, так? Вядома. Ой, бачыў бы ты зараз сябе. А мне шкода стратить столько цукерок у одной мгновения. Ой, с прикрости аж слезы наворачиваются. Што ты, Топа? Не возмучайся. Ай. Ой-ой-ой-ой. А вось і я, мои гуделки-глядзелки милые. Практыкаванні скончыліся паспяхова, праект да здачы гатовы. Надеечка, інакш і быць не магло. Ты ж у нас такая таленавітая. Дзякуй, Яночка. А чаму наш Топа некі пануры? Гульня не заладзілася. Твои выніковые практыкаванні расчаравалі. А можа, яшчэ начаруеш, а? Пачакай. Нешта і ў ваш пакойчык прасачылася. Не без таго. Спачатку знік мой яблык. Пасля пасыпаліся на галаву цукеркі. Ой, як жа так? Прабачце мяне, калі ласка. За што? Я вельмі ўзрадаваўся. Нават прыпасы на зіму зрабіў. Аднак пасля, Надзейка, ты ўсё сапсавала. Мой яблык вярнуўся на месца, а цукеркі зніклі. Зніклі. Топачка, ад запасу цукерак толькі шкода зубкам. Я лепш прыгатую вам смачны яблычны пірог. Калі з дзядулевымі кіслымі яблыкамі я супраць. Топа, абяцаю, пірог будзе салодкім, смачным і духмяным. Цябе за вушы не адцягнеш. Ну, калі так, то я згодны. І я. Ну і добра, дамовіліся. А зараз давайте глядзець мультфільм. Што ж, мои маленькія, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем прыгожыя сны. Добранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных вам сноў, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далек.
плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.